Паліна Шарэнда-Панасюк падышла да Бельскай з партрэтамі дзвюх палідзняволеных. Аліны Лазарчык, засуджанай на 9,5 гадоў, і Вольгі Маёравай, засуджанай на 21,5 гадоў. Бельская стала пагражаць паліцыяй. Жыве Беларусь! Падчас абмеркавання дакладу прызначаных ААН незалежных экспертаў наконт стану правоў чалавека ў Беларусі, Ларыса Бельская зачытвала афіцыйную пазіцыю з паперкі, назваўшы экспертаў, цытата, безадказную структурою, створаную групай краінаў для прасоўвання іх агенды. А таксама заявіла, што ў Беларусі створаныя і ўдасканальваюцца ўмовы для рэалізацыі ўсяго комплексу правоў чалавека. Спадарня Паліна Шарэнда-Панасюк з намі на відэасувязі. Спадарня Паліна, добры вечар. Дзякуем, што знайшлі час далучыцца да нашага вечаровага эфіру. Добрый вечер. Дзякуй за эфир. Раскажыце, калі ласка, як развіваўся гэты канфлікт? Што адбывалася там у стенах ААН? Ну, я бы не назвала, что это был конфликт, это была просто такая плебейская реакция прадстаўніцы гэтага рэжыму на тое, што калі яна просто побачила правду. Бо яны ж адмаўляюць, што ёсць палітвязні, што ўвогуле ў Беларусі ўсё цудоўна, а тут ім літаральна ў месцы, у якім яны не чакалі, літаральна яны ўбачылі гэтых людзей, якіх яны катуюць і фактычна забіваюць. І была такая вось плебейская реакцыя з боку гэтай прадстаўніцы. Вы казалі ў тым ліку, што гэта была ваша... Што это ваша уласная была ініцыятыва ўзяць партрэты палідзняволеных і вось падысці да Ларысы Бельскай. Ну, па-першае, такія пляцоўкі, як ААН, яны з'яўляюцца публічнай прасторай. Свабода слова. І свабода слова яна мусіць быць не толькі для нагоднікаў, якія з гэтых міжнародных трыбун дазваляюць сабе версці просто гэтую хлусню і прапаганду. Свабода слова мусіць быць таксама для таго, каб нягоднікаў назваць нягоднікамі. І гэта таксама будзе праява свабоды слова. І гэта моя пазіцыя. Я адмыслова ведала, што будзе, не ведала, хто будзе канкрэтна прадстаўніком рэжыму, але ведала, што гэты прадстаўнік будзе. Ну і прыкладна сабе уяўляла, што якая прапаганда будзе з боку гэтага прадстаўніка, і паказаць партрэты палідзняволеных, гэта моя свядомая пазіцыя была такая. Але да выкліку паліцыі, я так разумею, на фоне гэтага прадстаўніка рэжыму. Разумею так, што да выкліку паліцыі вось на вас справа не дайшла. Это была проста пагроза, такая рэпліка з боку Ларысы Бельскай. Ну, ведаеце, вось гэтая жанчына, яшчэ раз паўтарю, што гэта была абсалютна такая плебейская рэакцыя для мяне з яе боку, і ввогуле гэта была тыповая рэакцыя такой вось чыноўніцы лукашысцкай. Гэта адразу пагрозы, выклікаць міліцыю, ну, але красаўцы далёка былі, не выклічаш іх, вось. То есть яна дзейнічала абсалютна так, як дзейнічаюць гэтыя чыноўнікі, гэтыя ідэолагі, гэта вось хапальны рэфлекс беларускі, тыпова такі вось лукашысцкі хапальны рэфлекс у неё быў з пагрозамі. Спадарня Паліна, ведаем, што Ларыса Бельская апраўдывала размяшчэнне, імавернае размяшчэнне ядравай зброі ў Беларусі, казала, як у нас у краіне добра жыць, што ніякіх палітвязняў няма і правы чалавека не парушаюцца, і не парушаецца Канстытуцыя, дарэчы, сёння дзень Канстытуцыі. Спадарня Паліна, вось у гэты момант як рэагавалі вось на гэтую афіцыйную беларускую дэлегацыю удзельнікі гэтых слуханняў, ці, можа быць, дэмакратычных сілаў у тым ліку? Ну, ввогуле, моя пазіцыя, не толькі моя, але шмат каго з беларусаў пазіцыя, што гэта ганьба, што ў ААН знаходзіцца прадстаўнік, які нікога насамрэч не прадстаўляе. Яны заявляюць, што яны прадстаўнікі Беларусі. Не. Яны прадстаўнікі злачыннага рэжыму, і гэта я сказала Бельскай, бо там на гэтых кадрах, відэакадрах, які ў інтэрнэце, там як бы ўжо канец майго падыходу да яе. А на пачатку я падышла да яе і сказала, што яна прадстаўнікаца злачыннага рэжыму, што яна не прадстаўляе тут народ Беларусі, за тую лухту, за тую прапаганду, хлусню, якую яна тут у гэтых сценах распаўсюджвае, яна будзе несці таксама адказнасць разам са сваімі гаспадарамі. Но трэба зразумець, што гэта проста гаварящая галава рэжыму, гэта, ну, цепной пёс рэжыма, можна нават так гэта сказаць. І яна будзе
Яна будзе апраўдваць все, яна будзе апраўдваць все злачынствы, забойствы, все катаванні. Ну, гэта такая парода людзей своеасаблівая, якіх ні гонару, ні сумлення, няма нічога, толькі выканання загаду. На Ну і гэтым так будуецца лукашэнская Ну і сістэма. таксама, напэўна ж, заклікаць адмяніць нібыта несправядлівыя санкцыі, дарэчы, здымаць санкцыі ці не. Якая пазіцыя слушная на гэтае пытанне ў інтэрв'ю YouTube-каналу ТОК, адказаў былы палітзняволены Віктор Бабарыка. Давайте паслухаем фрагмент нашай размовы і вернемся, паразмаўляем са спадарняй Палінай. На этом все. Теперь у Европы что вы должны сделать? Отменить военные санкции. Как так? То есть вы будете продолжать убивать людей за то, что вы там это самое, может быть, там выпустите каких-то... Ну, цена, я понимаю, это цинично звучит, но там вы будете продолжать убивать украинцев, ну, а там пару тысяч, значит, выпустим там из белорусских тюрем. И выгоним их опять там в Украину там, или еще куда-то. То есть... А пасля, может быть, еще наберем пару тысяч. Ну, то есть здесь вот нужно четко себе представлять, что, к сожалению, тема переговоров, она должна четко себе представляться, что и Европа, и Беларусь очень ограничены в своих возможностях. У одних снятие санкций, которые подчинены, и я считаю однозначно правильно, не могут быть сниматься санкции. Предприятий, людей, кто задействован в производстве или там, в поддержании войны. Не могут по определению, потому что за этим человеческие жизни стоят. У спадарні Марыі Калеснікавай, напэўна, крышку іншае бачанне адносна пытання зняцця санкцыяў з рэжыму Лукашэнкі. Вы, спадарня Паліна, ці вы пагадзіцеся з спадаром Віктарам Бабарыкам пра тое, што здымаць санкцыі ні ў якім выпадку нельга? Ну, я не... Адразу, як толькі я уцякла з Беларусі, я адразу сказала, што адзінае выйсце, адзінае, што вырашыць праблему беларускіх палітвязняў, гэта ўвогуле ліквідацыя гэтага злачыннага рэжыму. І санкцыі гэта інструмент менавіта удушэння і ліквідацыі гэтага рэжыму. Гэта адна з прыступак. Таму, а пагатоў, што амаль што ўсе гэтыя санкцыі былі уведзеныя не пасля 2020 года, не пасля задушэння народных пратэстаў, а менавіта пасля увядзення агрэсіі Расіі з тэрыторыі Беларусі і сапраўды увязваць беларускіх палітвязняў з санкцыямі, уведзенымі за агрэсію, ну гэта такая падмена паняццяў. Адносна палітвязняў, спадарня Паліна, вы акурат у Жэневе выступалі з прамовай, так, адносна выкарыстання 411, напрыклад, артыкула крымінальнага кодексу адносна беларускіх палітзняволеных, калі дадаюць дадатковыя тэрміны. Выйшлі з партрэтамі палітзняволеных жанчын. Што вам вядома на дадзены момант, напрыклад, пра спадарню Вольгу Маёраву альбо іншых палітзняволеных жанчын, якіх у год жанчын налічваецца больш за 160 чалавек у беларускіх турмах? Гэта тыя лічбы, якія толькі зафіксаваны. Насамрэч, гэтыя лічбы нашмат большыя. Па маіх звестках, напрыклад, толькі вось на пачатку сакавіка Менскі гарадскі суд 2/3 справаў гэта былі справы палітычныя. І калі гэта экстрапаліраваць на всю Беларусь, можна уявіць маштабы, рэальныя маштабы рэпрэсіяў, што гэта адбываецца, што няма ніякага ні суцішша рэпрэсіі, гэты махавік рэпрэсіі, ён увайшоў такі вось на плато, скажем так, і ўвесь час ён працуе. Мы бачым, што сістэма пачынае ўжо пажыраць сама сабе, ўжо пачынае затрымліваць нейкіх лукамольцаў, нейкіх людзей гэтай сістэмы пачынаюць уже затрымліваць. Вось што мы бачым. І, канешне, я заклікаю да скасавання гэтага. Я не ведаю нават гэта як назваць. Это не проста 411 артыкул, гэта менавіта эквівалент пажыццёвага зняволення. Бясконцы праламацыі утрымлівання ў закладніках людзей. Таму што ў нас беларускія нашы закладнікі, яны фігуруюць пад крымінальнымі працэсамі. Насамрэч, гэта проста закладнікі. І 411 артыкул, безумоўна, ён будзе скасаваны разам з рэжымам. Але зараз рэжым трэба браць, хапаць за руку, проста і трымаць менавіта з гэтым 411 артыкулам, таму што ўжо па маіх звестках каля больш за 70 чалавек на дадзены момант
яны круцяць по гэтаму артыкулу, і ўжо некаторых, як мяне 3 разы, Вікторыю Кульшу 4 разы, і таксама ёсць людзі таксама, якім гэта некалькі разоў. Гэта просто бясконцыя здзекі. І гэта страшэнная рэч на самой справе, таму што яна выматывае як фізічна, а яшчэ больш яна выматывае псіхічна людзей. Спадарня Паліна, Джон Кол едзе ў Беларусь ужо на наступным тыдні. Ці ў вас асабіста ёсць спадзевы, што да канца гэтага года будуць вызваленыя ўсе палітычныя зняволеныя ў Беларусі? Я не думаю, што будуць вызвалены ўсе палітзняволеныя ў Беларусі, таму што, па-першае, мы не ведаем рэальнай лічбы палітзняволеных у Беларусі. А па-другое, мы не бачым патрабавання з боку Амерыкі аб тым, каб было спыненне рэпрэсій, бо вызваленне палітзняволеных, вызваленне закладнікаў без патрабавання спынення рэпрэсій, оно не мае сэнсу. Лукашенко выпускае 10, сажае 100. Ну, гэта, прабачце мяне, гэта гандаль яшчэ на дзесяткі год. Это значыць, рэжым разлічвае быць у Беларусі, так бы мовіць, гвалціць беларусаў яшчэ дзесяткі год з дапамогай гэтага гандлю. Адзінае добра, канешне, што выпускаюць людзі, але тое, што гэта такое кола, карусель, і ніхто ад Лукашэнкі не выстаўляе патрабаванняў спыніць мараторый на рэпрэсіі, гэта вельмі дрэнна. І таксама дрэнна тое, што людзей, па сутнасці, выкідаюць з Беларусі, пазбаўляюць радзімы, гэта сапраўды, гэта не спыненне рэпрэсій, гэта не вызваленне, гэта працяг гэтых рэпрэсій ўжо па-за межамі Беларусі. На гэтым тыдні Александр Лукашенко заявіў, што вызваленыя палітычныя зняволеныя, калі яны не будуць пераступаць рысу закону, могуць застацца ў Беларусі. Потым, дарэчы, вось менавіта гэтую фразу на дзяржаўным тэлебачанні выразалі, ну, бо, напэўна, іншыя планы ў рэжыма, спадарня Паліна. Ну, ведаеце, слухаць Лукашэнку, верыць яму, гэта сябе не паважаць. Гэта чалавек паталагічны хлус. Тое, што ён кажа, трэба глядзець на ягоныя справы. Ягоныя справы, што ён людзей выціскае. І нават калі паказальна там камусьці дазволяць застацца ў Беларусі, гэта будзе дазвол на такіх умовах немажлівых, што прасцей будзе з гэтай Беларусі рана ці позна выехаць. Таму што зараз у Беларусі ввогуле не тое, што гаворка пра нейкую палітычную дзейнасць, увогуле гаворка пра тое, каб чалавекам быць, захаваць сябе як чалавекам, гэта ўжо праблематычна. Але все-таки, вось калі мы кажам пра надзеі, так, гучная навіна пра тое, што ў міжнародным крымінальным судзе пачалося разгляд справы злачынства рэжыму Лукашэнкі. У вас якія пачуцці, адчуванні вось ад гэтай навіны, якія спадзевы? Ну, якая мне рэакцыя, што яны, канешне, спазніліся на 30 год з распачаццем гэтай крымінальнай справы. Калі б гэта ўсё... Бо рэпрэсіі ў Беларусі яны пачаліся з моманту дзяржаўнага перавароту 95-96 году. Зараз у нас на дворе 2026 год. Палітычныя забойствы, палітзняволеныя, ўсё гэта мы маем на працягу 30 гадоў. Вось. Ну, але лепш позна, чымсьці ніколі, таму я думаю, што, канешне, гэта добра, што нарэшце гэта крымінальная справа распачалася. Рэжым яе заслужыў, поўнай меры заслужыў гэтую крымінальную справу, і я падтрымліваю, каб гэты працэс быў даведзены да канца, і няхай злачынцы гэтага рэжыму маюць хаця бы, няхай яны нават завочна будуць асуджаныя, але яны будуць адсуджаныя, і гэта ўжо будзе прыступка для нашага беларускага трыбуналу, калі яны будуць рэальна асуджаны. Але вось гэтае нават завочнае асуджэнне, яно ўжо мусіць мець таксама прававыя наступствы ў міжнародным плане.